Хочу напиться и забыть про теннис. Арын Сабаленко не вывозить. Фанаты Динамо Минск чекают тренера з НХЛ, але за тыдзень до старта падрыхтоўкі з-за акеана ніхто не прыляцеў. І як рыхтуюцца да еўракубкавых кваліфікацый беларускія футбольныя каманды? Ці ёсць там вугле надзея? Гэта YouTube канал Шаснок, меня зовут Ярослав Писаренко, вітанкі ўсім, і мы рушым наперад. Некай крутой піке Арыны Сабаленкі працягваецца. На Уимблдоне першая ракетка свету адляцела ўжо ў 1/8 фінала. Дарэчы, пэўнае перакрыжаванне ёсць у Арыны з Неймарам, акрамя той сумеснай фоткі. І Сабаленка, і Бразілія Неймара вылецелі ў 1/8. Адразу скажу, што ранні вылет з Уимблдона не падвіне Сабаленку з першага радка сусветнага рэйтынга, бо Рыбакіна вылецела яшчэ раней. Тым не менш, давайте разбірацца, што там не так з Сабаленкай. Адразу яе цытата. Ніякіх эмоцый, просто ведаю, што магу трымаць сябе ў руках значна лепш, чым летась. Таму, хлопцы, калі вы чакалі чагосьці сапраўды вясёлага, гэтага не будзе. Напэўна, будуць толькі кароткія адказы. У гэтым годзе я сапсавала ўсё, у наступным паспрабую лепш. Нібыта неяк апускаюцца рукі ў Сабаленкі, ды і ўвогуле бачна, што даволі рэзка пачынае валіцца Сабаленка вось падчас матчаў. І там нібыта праблемы больш якраз у псіхалогіі. Гавораць таксама і пра ярка выражаную прамалінейнасць, то бок няма ў Сабаленкі плану Б. Таму так і атрымліваецца. Калі план Арыны на гульню не працуе, у яе хутка пачынаюць апускацца рукі. Такая вось карціна. Цікава яшчэ, што нават на прэс-канферэнцыі у яе запыталіся, ці адчувае яна сабе першай ракеткай прямо зараз. Ведаеце, калі такія пытанні ўвогуле паўстаюць, значыць, трохі пусцілі крыві першай ракетцы планеты. Калі ўжо нават журналісты засумняваліся ў яе дамінаванні. Пры гэтым яшчэ цікавей, як Сабаленка на гэтае пытанне адказала. Ды я нават не думаю пра рэйтынг, просто хачу пайсці і напіцца да страты прытомнасці, забыць пра тэніс і паспрабаваць прывесці сябе ў найлепшую форму. Калі сур'ёзна, то прыкметы даволі такія сабе. І калі там у каментах ёсць нарколагі, абавязкова пішыце свой вердикт. Будем разом ставить диагнозы по аватарце. И это первая ракетка мира, пример для подражания тысяч детей, лишь бы абьюзить кого-нибудь, типа своего лысого фитнес-тренера, или пьянствовать, или и то, и другое. Ну и давайте у комментах все ж паспрабуем прыкінуць, чаму так сапсаваліся вынікі у Арыны Сабаленкі. Што там здарылася? Гэта сапраўды вяселле так уплывае на яе? Ці ёсць нейкія іншыя фактары? Окей, давайте далее рухацца. Хакейная мінская Дынамо пакуль вісіць. І ёсць пэўнае пытанне наконт таго, якой будзе каманда на наступны сезон. Дакладней, нават не так. Я ўпэўнены, што рэсурсаў у мінскага Дынамо будзе дакладна не менш, чым у мінулым сезоне, а то і больш. Бо хутчэй за ўсё куратар Дынамо Дмітрый Баскаў змог прадаць вышэйшаму кіраўніцтву краіны, што праблема апошняга сезона была менавіта ў трэнеры. Праз яго калектыў пасыпаўся ў другім коле плэй-оф. Зараз вось як знойдзем трэнера сістэмы НХЛ, як зажывем. І вось тут пакуль галоўная праблема, бо трэнера знайсці ніяк не могуць. Там крыху больш, чым праз тыдзень у клубе запланаваны выхад з вакацыі, а разумення, з каго будзе складацца каманда, пакуль няма. Я нагадаю, што Баскаў казаў, што планка ў клубе задраная неверагодна высока, таму там чакаюць трэнера з НХЛ альбо з сістэмы НХЛ. Зноў-такі неаднойчы мы расказвалі вам, каго ў Менску разглядалі на гэтую пасаду, але пакуль дамовіцца не атрымалася ні з кім. Я надеюсь, у них там есть какая-то система по выбору тренера, а то выглядит уже, абы кто-нибудь досогласился. Если 3 тренера уже отказались, то так и есть. Уже абы кто-нибудь досогласился. Нет, конечно, туда не поедет ни один здравый тренер к этим свадебным генералам. Дарэчы, наконт альтэрнатыў. Дынамо нібыта пачалі разглядаць не толькі чувакоў з НХЛ, пісалі, што былы тренер ЦСКА Ілля Воробьёў можа ўзначаліць Зуброў. Ён-то дядзя, канешне, даволі статусны. Браў кубак Гагарына, але калі ў выніку возьмуць яго, будзе такое сабе, асабліва пасля вось такіх анонсаў Баскава. Але спробы ўсё ж заханціць чалавека з НХЛ у Дынамо не спыняюцца. Расійскі журналіст Артур Хайрулін піша, што ў Менску працуюць над падпісаннем ціма арміі. Гэта акурат той чалавек, які працуе вось у сістэме НХЛ. Ён асістэнт галоўнага ў Анахайме. А дагэтуль працаваў у АХЛ, у Айове, дзе трэніраваў Сэма Энаса, лепшага бамбардзіра Дынамо. Таму нейкія перакрыжаванні тут ёсць. І пішуць, што арміі гэта прям зараз адзіны трэнер з Паўночнай Амерыкі, які не адказаў Дынамо адмовай. Пры гэтым пишут и іншае. Той же Хайрулин сцвярджае. По человеческим качествам есть вопросы. Очень непростой характер у тренера. Токсичный он. Впрочем, если команда при нем заиграет, то какие вопросы? При этом той факт, что клуб не может знайсці тренера, уплывае и на то, что гульцоў нормально подписывать не могут. 8 хоккеистов со склада
фанаты Дынамо мінулага года ўжо знайшлі сабе новыя клубы. І падвісшае пытанне па галоўнаму трэнеру зараз замінае той самай падпісной кампаніі. Сцвярджаецца, што ў шорт-лісце дынамаўцаў ёсць шэраг якасных іностранцаў, але яны не спяшаюцца падпісваць дамову праз тое, што не ведаюць, хто будзе трэніраваць каманду ў новым сезоне. Таму вось такое. Зайшоў я ў суполку Дынамо Менскага ў тэлеграме, і там, ведаеце, такая цікавостка, там розныя посты ёсць, але комментары амаль одноликовые. Это все хорошо, но тренер когда будет? Где тренер? 15 числа предсезонка стартует, а тренера нету. Искали тренера и игроков для Динамо на Куфоре, но там тоже никого. Я уже со знакомыми физруками говорил, что попробовали потренировать Динамо. Историческое лето без тренера и полкоманды. Зато прошлый сезон, как хорошо вспоминаем. А тренеры остальное, ну так, мелочи жизни. Подпишут в попыхах, кого придется. Не будут же они действительно без тренера. Вывалят сейчас кучу бабла какому-нибудь посредственному из НХЛ. И все на этом. Какой результат можно ожидать от такого подхода? Правильно, нулевой. Тренера искать нужно было начинать уже, когда знали, что Квартальнов уходит в Локомотив. Погартаў карацей комменты, нешта моцна тильтанули фанаты Динамо. И наступный сезон сапраўды будзе вельмі складаным. Давайте вось коротко подсумую чаму. Мінулы сезон вельмі круты у выкананні Динамо, другое месца ў рэгулярцы і размова ўжо ледзь там не пра чэмпіёнства. У плэй-офф пачынаюцца нейкія контры паміж менеджментам клуба і галоўным трэнерам Дмітрыем Квартальным. Пры гэтым Квартальнага заўзятары лічаць ледзь не галоўным архітэктарам поспеха. Менеджмент у выніку ўсё ж таки перамагае і звальняе Квартальнага. Ужо на гэтым этапе людзі натуральна абурыліся, але ім паабяцалі там нейкага крутога трэнера з НХЛ, якога пакуль няма. Больш за тое, нават калі ён будзе, ціск на гэтага умоўнага трэнера будзе вельмі неймаверны. Часу на адаптацыю мінімум, бо заўзятары чакаюць вынікаў як у мінулым годзе, то і лепей. А ці будуць яны? Можете напісаць сваё меркаванне ў каментарах. Але вось такія вось у мяне думкі. Ну што там у нас на носу? Сопля? Не, кваліфікацыя ў Еўракубкі. Клубы беларускія рыхтуюцца ва ўсю моц браніць гонар краіны. Хаця пытанняў да падрыхтоўкі там хапае. З Батэ, напрыклад, выставілі брамніка Сергея Чэрніка. Цяпер у Барысаве засталося толькі 2 брамнікі, абодвы, канешне, не маюць досведа гульні ў Еўракубках. Пры гэтым паводле крыніц рэсурса байтрыбуна.com мінулы трэнерскі штаб Батэ Чэрніка разглядаў асноўным брамнікам менавіта падчас матчаў еўракваліфікацыі. Логіка тут даволі зразумелая. Брамнік, які ўжо пагуляў і які ў адказны момант не затраіць. Але ў Андрэя Капскага свая логіка, ён вырашыў не працягваць супрацу з кіперам. Ну, окей. Агулам не думаю, што наяўнасць там адсутнасць Чэрніка істотна на нешта паўплывае, тут вельмі шмат іншых праблем, але ну вось як ёсць. МЛ Віцебск паляцеў на свой матч лоукостам, як усе людзі, без пантоў. Так вось сціпленька вырашылі букмекеры. У Венгрыі каманда ўжо правяла першую трэніроўку, фармальна хатняя гульня МЛ пройдзе ў Будапешце. Хаця для МЛ у гэтым сэнсе все даволі звыкла. У іх і ў Беларусі сваёй арэны няма. У 25-м годзе клуб за 600 000 рублёў узяў у арэнду зямлю ў Віцебску, ужо намалявалі там прыгожанькі план. Арэна на 50 000 гледачоў, топ-катэгорыя УЕФА, але не будзе гэтага стадыёна. Бо там занадта дорага гэта будоўля выходзіць. Таму будуць працягваць арендаваць стадыён Віцебска. А вось у Менскага Дынамо ўсё неяк вельмі спакойна. Александр Шагойка кажа, што ёсць толькі адна мэта прайсці далей, ну карацей вось такое. Ведаеце, нават так крышачку дзіўнавата, бо падаецца, што толькі Дынамо з беларускіх клубаў можа даць рады і кваліфікавацца ў групу Лігі канферэнцыі. Ну але, канешне, паглядзім, як яно там атрымаецца. І ў Дынамо, і не толькі. Па выніку матчаў будзем рыхтаваць для вас выпуск з Генам Туміловічам, там аналітыка, якую вы любіце, так бы мовіць, без купюр. Але каб не прапусціць навіны пра беларускі футбол і тым больш вынікі, пампуйце мабільны дадатак Трыбуна Бай. Спасылка будзе ў апісанні. Там і пра беларускі спорт, і пра сусветны. Падчас чэмпіянату свету гэта першая апка, якую я раніцай адкрываю, каб проста пабачыць, як там хто згуляў. Вось сёння раніцай даведаўся пра топ-гульню Англіі і Мексікі. Уся статыстыка там вельмі зручная і паказальная. Такія вось справы. У мяне на гэтым все. Дзякую вам за увагу. Ставьте лайки, пишите каментары, подписывайтесь на канал. Разом будем чакаць добрых навін. Пакуль.